Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, я адразу, как говорится, сходу с колаў хотел бы абмеркаваць з вами навіну, якая толькі што стала вядомая. Навіна гэта ў тым, што Злучаныя Штаты афіцыйна попрасілі Літву, Польшу і Украіну зняць санкцыі з беларускага калія, каб дазволіць транзіт гэтай прадукцыі праз іх тэрыторыю. Что адбываецца? Вось ваш каментар і бачанне гэтай сітуацыі. Ну, гэта пацверджана той інфармацыі, якая з'яўлялася і раней у прэсе, просто гэта зараз выйшла на такі публічны ўзровень з боку Злучаных Штатаў. Ёсць зацікаўленасць да беларускіх калійных угнаенняў. Тое, што гэта зараз апублічвалася, паказвае, што відавочна не атрымалася дасягнуць гэтай мэты кулуарным такім спосабам. Зараз спрабуюць гэта зрабіць публічна, прычым такі, наколькі я не бачыў тэкст, но выглядае так, што зварот такі досыць добра так зроблены, паважна зроблены, з такім заклікам. Паглядзім, што з гэтага будзе. Гэта перш за ўсё эканамічны праект для Злучаных Штатаў. Амерыканцы зацікаўлены у гэтых угнаенняў. Тут пытанне хутчэй такое, што яны могуць прапанаваць Літве, Польшчы і Украіне. Што тычыцца Польшчы, відаць, ужо адна справа зроблена. Гэта тое, што абвешчана было учора, то бок сёння ўначы, пра тое, што у Польшу будуць накіраваны дадатковыя 5000 амерыканскіх вайскоўцаў. Гэта, хутчэй за ўсё, гэта звязана. Гэта такі падарунак польскаму боку. Цяпер пытанне ў тым, што амерыканцы паабяцаюць Літве і што яны паабяцаюць Украіне. І ці задаволіць тое, што яны паабяцаюць і украінскі, і літоўскі бок. Гэта першы момант. А галоўнае ў пытанні транзіту гэта павінна быць еўрапейскае рашэнне. Калі Еўразвяз прыме такое рашэнне, гэты транзіт цалкам магчымы. Гэта ж не толькі нацыянальнае пытанне ў рэшце рэшт, гэта тыя санкцыі, якія Еўразвязам уводзіліся супольна. Я так разумею, што гандаль працягваецца. Еўрапейцы разумеюць, і Украіна разумеюць, што для Злучаных Штатаў у гэтым зацікаўлены з эканамічнага пункту гледжання. І зараз пытанне ў тым, што амерыканцы сапраўды прапануюць. Задаволіць гэтая прапанова усіх, хто зацікаўлены. Можа быць, што і у рэшце рэшт гэтае пытанне з транзітам будзе вырашана. Але вось давайте ЗША звярнуліся да 3 краінаў, як ужо мы агучылі: Літва, Польшча, Украіна. Але давайте паглядзім больш паглыблена і паасобку па краінах сітуацыю, як развіваецца, што адбываецца, і агулам, таму што, як вы слушна заўважылі, звярнуліся-то яны умоўна да сябраў Еўрапейскага Саюза, Польшчы і Літвы, але гэта транзіт і санкцыі на калійнае ўгнаенне, на транзіт іх, гэта еўрапейскае агульнае рашэнне. І каб яго зняць, зараз фактычна ЗША мусяць зацікавіць тых же самую Літву і Польшчу, каб яны сталі лабістамі у Еўрасаюзе інтарэсаў ЗША і Лукашэнкі у калійным пытанні. І давайте тады паглядзім, наколькі могуць гэтыя краіны быць зацікаўленымі, стаць лабістамі. Дарэчы, і Украіна, хаця не з'яўляецца сябрам Еўрасаюза, але таксама лабіраваць свае інтарэсы умее у еўрапейскіх структурах, і яна таксама пры жаданні можа добра гэтым займацца. Але давайте возьмем Літву. Здавалася б, ЗША звярнуліся паважна, з аднаго боку, палітычны плюс, з другога боку, гэта прынясе эканамічныя і фінансавыя нейкія выгоды Літве, калі транзіт калія пойдзе. Але і тут мы бачым сітуацыю з гэтымі беспілотнікамі, с паветранымі трывогамі, з неабходнасцю літоўцаў, жыхароў Вільні хавацца ў бомбасховішчах, і ўсё это ляціць з тэрыторыі Беларусі. На гэтым фоне, на фоне вось такого падвышэння
узроўню небяспекі ці там дэманстрацыі небяспекі з боку Беларусі гаварыць про тое, что а зараз з Вільні поедуць лабісты інтарэсаў Лукашэнкі публічна гэтыя інтарэсы лабіраваць у Брусэлі? Ну як вам это бачыцца? Выглядае, конечно, цяжкавата, калі мы будзем сыходзіць з нейкай суб'ектнасці Лукашэнкі, калі мы будзем сыходзіць з таго, што Лукашэнку лічыць адказным за тое, што зараз усё адбываецца і з дронамі, з вучэннямі і ўсім астатнім, калі сыходзіць з таго, што вось Лукашенко такі, ён гэта робіць наўмысна, бо ён жадае гэта рабіць і гэта ягоная асабістая ініцыятыва, то гэта выглядае ну не зусім, што можна пайсці яму насустрач. Калі сыходзіць з таго, што Лукашенко тут чалавек, ад якога нічога не залежыць, што тычыцца і дроны з аднаго боку, гэта пытанне Расійскай Федэрацыі, а Лукашенко просто той, хто не можа на гэта паўплываць, што гэтыя вучэнні, якія праводзяцца, што гэта пераважна расійскія вучэнні, яны і ёсць расійскія вучэнні, хаця іх называюць расійска-беларускімі. Але каму належыць гэтая ядерная зброя, хто ўрэшце рэшт вырашае, ці будзе гэтая ядерная зброя выкарыстоўвацца. Калі сыходзіць што з таго, што Лукашенко за гэтыя пытанні не адказвае, што гэта не яго пытанні, то можна іх вывесці за дужкі і імкнуцца размаўляць па іншым пытанням, так ці інакш. Нават ва ўмовах гэтай гісторыі з дронамі беларускі бок, афіцыйны бок павёў сябе досыць канструктыўна, то бок яны ж паведамілі Літве пра гэтую пагрозу. Іншая справа, што я думаю, што гэта ўсё узгоднена ўжо загадзя з Расійскай Федэрацыяй, і гэта не дзе нейкая такая самастойнасць. Тут нейкую самастойнасць беларускі бок не праявіў, але тым не менш. То бок фон, канешне, ён не лепшы для таго, каб дасягаць гэтага. І менавіта, напэўна, таму гэта і выйшла ў публічную прастору. Ну, навошта гэта запускаць у публічную прастору? Бо выглядае гэта ўсё, мякка кажучы, не вельмі. Тут яшчэ трэба дачакацца і паглядзець на рэакцыю, якая будзе. Магчыма, гэта і пэўны сігнал беларускаму боку. У тым сэнсе, ну, у нас з вами былі пэўныя, хутчэй за ўсё, я сыходжу з таго, што і былі дамоўленасці, што Лукашенко атрымае магчымасць калійнага транзіту, і за гэта ён пойдзе на адпаведныя крокі насустрач амерыканцам. Тут і вызваленне палітзняволеных, але я думаю, што тут гаворка ідзе перш за ўсё пра тое, што менавіта Злучаныя Штаты будуць кантраляваць гэты транзіт беларускага калія і зарабляць на гэтым каліі. Ну, зараз выглядае так, што у амерыканцаў не публічна, прабачце, асабліва нічога не атрымалася. Ну, можна зрабіць гэта публічна, каб яшчэ раз прадэманстраваць беларускаму боку. Ну, вось глядзіце, мы ж імкнемся, мы працуем у гэтым накірунку. Дарэчы, тое, што Джона Коула па-ранейшаму ў Беларусі няма, і гэты візіт не адбыўся, я гэта звязваю менавіта у тым ліку і з калійнай гісторыі. Што тычыцца Варшавы і Вільнюса, то для іх зараз ёсць магчымасць, паколькі амерыканцаў гэта сапраўды цікавіць, амерыканцам гэта патрэбна эканамічна, паспрабаваць нешта ад амерыканцаў атрымаць. Польшча, відавочна, ўжо нешта атрымае, гэта і 5000 вайскоўцаў. І думаю, што падкрэслю яшчэ раз, думаю, што гэта звязана. Пытанне зараз, што атрымае Літва. І тут трэба адначасова падкрэсліць, што магчымасці ціску з боку Злучаных Штатаў і на Варшаву, і на Вільнюс гэтых магчымасцяў хапае. Але думаю, што будуць імкнуцца дамаўляцца ці дамовяцца, пакуль пытанне адкрытае. Для Украіны тое ж самае. Ну, калі гаворка, конечно, не ідзе праз нейкі транзіт праз тэрыторыю Украіны. Калі гаворка ідзе праз транзіт праз тэрыторыю Украіны, то гэта ўжо, уласна кажучы, украінскае пытанне. І тут цяжка уявіць сябе, як палітычна Владимир Зеленскі гэта можа патлумачыць, што вось адначасова ідуць гэтыя заявы пра тыя пагрозы з боку Беларусі, што вось заўтра ці послезаўтра у бліжэйшы час могуць пачацца баявыя дзеянні з тэрыторыі Беларусі, і мы адначасова пагадзіліся на транзіт беларускага калія. Ну, будзе выглядаць досыць дзіўна. Хаця з іншага боку патлумачыць можна і гэта. Калі гэта сказаць так, што вось можа так насамрэч будзе, што мы амерыканцам пайшлі насустрач, і за гэта Злучаныя Штаты паабяцалі зрабіць тое і тое. Напрыклад, пастаўкі зброі, інфармацыя, якая можа прыйсці
прайсці по каналам спецслужбаў, гэта ж усё таксама карысна. То бок я не выключаю, што у выніку гэты калійны сцэнарый можа быць рэалізаваны. Але тут трэба падкрэсліць один момант вельмі важны. Калі калійны сцэнарый будзе рэалізаваны, ён не таму, што там Лукашенко такі сімпатычны і што ён так падабаецца Вашынгтону і што яны так жадаюць ім супрацоўнічаць. Яны просто бачаць для сябе вельмі цікавую магчымасць на калійных угнаеннях ужо зараз і ў бліжэйшай і сярэднетэрміновай перспектыве можна будзе вельмі добра зарабіць. Гэта просто з эканамічнага пункта гледжання цікава. І калі ты маеш адпаведныя палітычныя магчымасці, каб рэалізаваць гэты праект і фактычна зарабіць з паветра на гэтым беларускім каліі, толькі таму, што ў цябе ёсць пэўныя палітычныя магчымасці ціску, чаму гэты шанец не выкарыстаць? Адміністрацыя Трампа складаецца ў тым ліку з людзей, якія ведаюць, як зарабляюцца грошы. І калі яны бачаць, што вось ёсць шанец гэтай грошы зарабіць, так проста кінуць з нейкіх палітычных матываў гэты шанец, не, гэта яны не зробяць. А для Лукашэнкі гэта, канешне, выгадны момант. Я не думаю, што ён так ужо моцна на гэтым заробіць. Перш за ўсё заробяць, конечно, амерыканцы, калі гэта будзе рэалізавана. Але ты так ці інакш. Гэта для Лукашэнкі таксама добры момант, хаця б з той прычыны, што паколькі Расія зараз сітуацыя ў расійскай эканоміцы пагаршаецца, прычым досыць імкліва пагаршаецца, гэта эканамічныя праблемы, якія раней ці пазней, хутчэй раней закрануць Беларусь, то ў такой сітуацыі не зарабіць дадаткова было б таксама вельмі дзіўна. Так што зацікаўленасць тут ёсць. У пэўнай сітуацыі могуць усе быць зацікаўлены, толькі пытанне ў тым, ці знойдзецца тая формула, праз якой усе бакі змогуць сказаць: добра, мы робім гэты праект, таму што гэта нам выгадна. Ўсё ж такі, хоць вы тут ужо і прайшліся па іншых краінах гэтай вось, это атрымліваецца нават 5 зацікаўленых, ці патэнцыйна зацікаўленых асобаў, але я хацеў бы больш падрабязваць. Мы казалі пра тое, як мяняе можа быць стаўленне да ўсіх гэтых працэсаў і патэнцыйнага замірэння з Лукашэнкам у Літве, з'яўленне гэтых беспілотнікаў чароўных. Калі возьмем Польшчу, акурат такі цяпер у гэтыя дні з'явілася сітуацыя, якая раскручваецца і сілавікамі лукашэнкаўскімі, і прапагандай у дачыненні і супраць Польшчы. Я пра вось гэтую сітуацыю таксама вельмі дзіўную, пра нейкага беларуса, якога дзесьці там ледзь не каля польска-нямецкай мяжы, где-то там каля Вроцлава, нібыта па ім польскія паліцэйскія адкрылі стрэльбу, і ён прастрэлены, забіты, але на апошнім издыханні, праз усю Польшчу праехаў, ніхто яму нічога не сказаў. Прайшоў мяжу і вярнуўся ў Беларусь, дзе яго рэанімавалі, і дзе ён зараз расказвае пра тое, як там гэтыя злобныя польскія паліцэйскія яго забілі, но ён выжыў. Гэта сітуацыя. Для чаго на ўсім гэтым фоне? Рэальна глядзіш на яе, і ты разумееш, хто-то в рот. Але для чаго гэта? Палітыка і прапаганда, а бізнес бізнесам. Гэтую прапаганду ніхто не адмяняў. І нават калі ўявіць сябе, што сітуацыя, эканамічныя стасункі, я маю на ўвазе, нейкім чынам нармалізуюцца паміж Польшай і Беларусю, калі гэта адбудзецца, калі будуць рэалізоўвацца нейкія праекты кшталту транзіта калія, хутчэй гэта ж не столькі будзе не беларускі, не польскі праект, это будзе праект амерыканскі. Калі гэта будзе ўсё рэалізоўвацца, гэта не азначае, што стасункі палепшацца. Гэта не азначае, што антыпольская прапаганда ў Беларусі раптам спыніцца. Можа, яна не будзе насіць такі агрэсіўны характар. Але гэта не значыць, што там розныя гісторыі не будуць выкарыстоўвацца сябрамі. Рэжым Лукашэнкі і сённяшнія польскія ўлады, я думаю, што які б улады ў Польшчы, хто б да ўлады ў Польшчы не прыйшоў бы, сябрамі з Лукашэнкам яны ніколі не стануць. Гэта выключана. Тое ж самае тычыцца і Літвы. Але гэта не азначае, што не могуць быць нейкіх эканамічных стасункаў. Так што я б гэта разглядаў бы, канешне, гэта трэба ўсё ў кантэксце разглядаць, але адно не
выключае іншае. Можна выдатна праводзіць прапаганду супраць свайго суседа і казаць пра тое, што гэта ворагі, і там чакаецца вайна, яны будуць нападаць і адначасова весці з ім эканамічныя стасункі. І тут прыкладаў хапае. На працягу шматлікіх гадоў так рабіў прэзідэнт Турцыі Эрдаган. З аднаго боку радыкальная антыізраільская прапаганда, але адначасова, ну зараз гэта, канешне, ўжо выйшла на іншы ўзровень, але адначасова ішлі па-ранейшаму эканамічныя стасункі, там розныя праекты рэалізоўваліся, і нават бізнесоўцы з атачэння Эрдагана мелі эканамічныя інтарэсы, звязаныя з Ізраілем. І тут спіс можна працягваць. У гэтым сэнсе такое цалкам магчыма. Я б тут не разглядаў бы гэтую гісторыю як паказчык таго, я маю на увазе з гэтай польскі выпадак, што нейкія там і яго прапагандысцкае выкарыстанне ў беларускім кантэксце, што нейкія эканамічныя стасункі немагчымы. Тым больш, што калі калійны праект, дарэчы, будзе рэалізоўвацца, дык і Літва, і Польшча будуць падкрэсліваць, што гэта ўвогуле не беларускія ўлады, гэта амерыканцы. Там жа шмат ішло гаворкі пра тое, як можна гэтыя санкцыі еўрапейскія абысці. І адзін з тых варыянтаў, які агучваўся, што проста нейкая амерыканская кампанія будзе купляць гэты беларускі калій, ну відавочна беларускі калій, які яшчэ, і гэты калій ўжо будзе ісці далей праз Літву, магчыма, праз Польшчу, як амерыканскі калій. Ці гэта добры варыянт для Лукашэнкі? Ну, канешне, калі б ён напраму, ён жа заўсёды падкрэсліваў, што яму пасярэднікі не патрэбны. Ён жа да пасярэднікаў вельмі дрэнна, як вядома, ставіцца. Но калі іншай магчымасці няма, хай не так і многа, але можна зарабіць, хай праз амерыканцаў, ну лепш зарабіць, ну лепш, напэўна, зарабіць рубель, чым нічога не зарабіць. Так што Лукашенко гэта разумее, гатовы на гэта пайсці. Так што такі вось элегантны варыянт, пры якім перш за ўсё выйграюць амерыканцы, ён цалкам магчымы. Зараз, я думаю, з амерыканскага боку задача хутчэй у тым прапанаваць нешта прыгожае Літве і Польшчы, каб яны маглі гэтым сапраўды зацікавіцца. Што тычыцца з боку Лукашэнкі, то тут сапраўды у Лукашэнкі абмежаваныя магчымасці, каб зрабіць тое, што жадаюць і палякі, і літоўцы, бо патрабаванні там вядомыя. Стабілізаваць сітуацыю на мяжы, ну каб не было нелегальных мігрантаў, ну гэта, магчыма, Лукашенко яшчэ можа. Перапыніць кантрабанду, хутчэй за ўсё, таксама можа. А калі гаворка ідзе пра пытанне бяспекі, калі, напрыклад, Вільнюс альбо Варшава скажуць, а мы не жадаем, каб на тэрыторыі Беларусі былі ядерное оружие, каб ядерное оружие было выведзена, ну давайте уявім сабе нават такую сітуацыю, што Лукашенко сапраўды хацеў бы гэтае ядерное оружие вывесці, хаця гэтага не будзе. А хто яму дазволіць? Тыя, хто увязлі, тыя, хто завязлі, яны будуць прымаць рашэнне. Выкарыстанне тэрыторыі Беларусі, ну Лукашенко можа паабяцаць, што ён робіць там амаль кожны дзень, што з тэрыторыі Беларусі нічога не будзе прадпрымацца ў дачыненні да Літвы, Польшчы і іншых суседзяў. Дык ці яго гэтае пытанне вырашыць Расія патрэбным выкарыстаць тэрыторыю Беларусі, выкарыстаць гэтую тэрыторыю Беларусі. І зараз гэтая гісторыя з беспілотнікамі гэта пацвярджае. Так што ў гэтым сэнсе фундаментальна, нават калі калійная дамова будзе заключана, фундаментальна сітуацыя не зменіцца. Давайте зараз да Украіны перайдзем, таму што тут шмат таксама цікавостак. Ну але з самага пачатку. А чыста тэарэтычна, вот вам бачыцца ваюючая краіна, абстрэлы пастаянныя і праз тэрыторыю Украіны, ось з Беларусі і куды там у порты Чорнага мора ідуць цягнікі з каліем беларускім, ну амерыканскім у любым выпадку. Выглядае, канешне, дзіўна і супярэчыць усёй той рыторыкі, якую мы чуем ад Зяленскага, Сырскага і іншых украінскіх кіраўнікоў. То бок, з аднаго боку пагроза з тэрыторыі Беларусі, а ідзе беларускі калій. Ці можна гэта патлумачыць украінскаму грамадству? Ну, паспрабаваць можна.
Калі што Зеленскі, напрыклад, і зрабіў у кантэксце 9 траўня, якое там было тлумачэнне, чаму мы не будзем спрабаваць нічога рабіць 9, бо ўключыліся амерыканцы, і мы з прычыны павагі да прэзідэнта Трампа і ягоных намаганняў мы вырашылі 9 траўня нічога на расійскім напрамку не рабіць. Мы паважаем прэзідэнта Трампа і яго жаданні. Можна і ў гэтым выпадку нешта падобнае зрабіць і сказаць, мы паважаем прэзідэнта Трампа і яго жаданні, мы гатовыя пайсці насустрач прэзідэнту Трампу і нашим амерыканскім партнёрам, і мы чакаем ад Злучаных Штатаў адпаведных крокаў. То бок прадаць гэта як праект, на якім перш за ўсё зарабляюць амерыканцы, і патлумачыць украінскай аўдыторыі, што гэты праект нават можа быць карысным для Украіны, бо прэзідэнт Трамп нешта зробіць насустрач Украіне за тое, што Украіна пагадзілася. Чаму не? Гэта магчыма. Выглядае дзіўна, і, канешне, гэта не класічныя паводзіны ў гісторыі войнаў. Ну, якія часы, у якіх мы жывем, такія і паводзіны. Так што цалкам я не выключаю, што і Украіна пры пэўных умовах можа пайсці на гэты крок. Хаця відавочна, што Зеленскаму гэта будзе вельмі непрыемна. І калі Лукашенко, напрыклад, думае, што рыторыка украінская зменіцца, я думаю, наадварот. Калі Украіна пад амерыканскім ціскам альбо з прычыны, каб дагадзіць амерыканцам, пойдзе на гэты варыянт з транзітам, абразы на адрас Лукашэнкі яны не паменшацца, іх будзе яшчэ больш. Я думаю, што нават што украінская рыторыка у гэтай сітуацыі будзе яшчэ больш агрэсіўным, бо Зеленскаму трэба будзе патлумачыць сваёй аўдыторыі, што нічога не змянілася, што як да Лукашэнкі ставіліся, так і ставяцца. І там будзе, канешне, падкрэслівацца, што гэта амерыканскі праект, а не лукашэнкаўскі. Тым не менш, калі ўжо загаварылі пра рыторыку, ну, давайте, можа быць, з самага пачатку. Раптам, умоўна раптам, але пасля столькага часу, калі там Беларусь, Лукашенко, то, што адбываецца ў Беларусі, ва ўкраіне, і заўважалі, то так нешта там мелькам, раз на год і гэтак далей. І тут раптам апошнія тыдні тут табе і Зеленскі ўжо колькі разы 4, калі не болей, узгадываў Беларусь, канкрэтна звяртаўся до Лукашэнкі з папярэджаннямі, з пагрозамі. Тут табе і Мадзяр з намёкамі, што ў нас тут нашыя беспілотнікі на 2000 кіламетраў вельмі добра так мэтанакіравана далятаюць. Тут і Сырскі, тут вось сённяшняя, ці это ўчорашняя была, ну сёння з'явілася інфармацыя, заява з боку міністра замежных спраў Андрэя Сігібы. Што, це сапраўды нешта такое рэальнае, што змусіла усю банкавую і не толькі у свой позірк звярнуць на Беларусь? Ну, тут пытанне даверу. Яны ж кажуць, што ў іх ёсць пэўныя дадзеныя, якія яны сабралі. Магчыма, што ў іх ёсць гэтыя дадзеныя, но яны іх не публікавалі, там толькі урыўкі, якія з'яўляюцца, і ацэніць іх вельмі цяжка. То бок я не выключаю, што ў іх сапраўды нейкія дадзеныя могуць быць, альбо тэарэтычныя сцэнарыі. І тое, што хочу падкрэсліць гэта, тое, што паказвае украінскі бок, гэта магчыма, гэта не тое, што там нейкая фантастыка не навуковая, што, па прыкладу, гэта немагчыма, гэтага не можа быць у прынцыпе. Нават тыя сцэнарыі, якія яны распаўсюджваюць, яны выглядаюць досыць лагічна. Пэўная логіка ў гэтым ёсць. Іншае пытанне, ці ёсць у Расіі такія магчымасці, а то, што жаданне пайсці яшчэ раз паспрабаваць захапіць Кіеў магло ў Расіі быць і на 100%, напэўна, прысутнічае, тут у мяне, тут я не сумняваюся. То бок, пакуль вайна працягваецца, пакуль існуе магчымасць эскалацыі. І гэта значыць, што вайна могуць адкрыцца і новыя франты гэтай вайны. Выключаць гэта просто на 100% было б вельмі дзіўна. Іншая справа, што украінскі бок з гэтым робіць.
Можна ж з такой інфармацыяй абыходзіцца по-рознаму. Ёсць інфармацыя, мы прынялі да ведама, робім адпаведныя крокі і па сваім каналам сувязі, які ў ёсць, папярэдзілі Лукашэнку яго атачэнне. Усё тое, што яны робяць публічна. Но яны не робяць гэта па сваім каналам, хаця гэтыя каналы ў іх ёсць, яны гэта робяць публічна. І калі гэта робіцца публічна, гэта ўжо выходзіць на новы ўзровень. Мы маем справу з інфармацыйнай і прапагандысцкай вайной. І калі гэта разглядаць у такім рэчышчы, тут ёсць два моманты. Першы момант, ён звязаны з Лукашэнкам і асаблівасцямі яго псіхікі. Гэта удары не менавіта па Лукашэнку, яны яго абражаюць у тым накірунку, у якім яны лічаць, што Лукашэнку гэта асабліва балюча. Першы момант, калі яны паказваюць яго абсалютна нікчэмнай фігурай і ягоную легітымнасць ставяць пад пытанне, першы момант, ну гэта Лукашенко яшчэ можа вытрываць, гэта для яго нічога такога асабліва няма. Калі абразы ідуць у дачыненні да асабістых якасцяў Лукашэнкі, там, напрыклад, ягоныя узровень розума і іншае, ну гэта таксама для яго нічога новага. Я думаю, ён прызвычаіўся ўсё сваё палітычнае жыццё, там з яго кпяць, яго абражаюць, яго лічаць правінцалам не вельмі разумным і іншае. Так што гэта ўсё праходзіць чырвонай рысай праз яго палітычную біяграфію. Дарэчы, яму вельмі дапамагала, таму што Лукашэнку недаацэньвалі. Такіх людзей, як Лукашенко, звычайна недаацэньваюць, лічаць, што яны несур'ёзныя фігуры, што яны нічога не ў стане будуць зрабіць. Ну вось мы ж бачым, што Лукашэнку ў 94-м годзе недаацэньвалі. Ну вось што адбылося, то і адбылося. І трэці момант, ён звязаны з тым, што Зеленскі хоча прынесці вайну ў галовы беларусаў. Што я маю на ўвазе? І мне падаецца, гэты фенамен распаўсюджаны. Ну, прынамсі, у мяне складваецца такое ўражанне, што на Беларусі распаўсюджаны. Людзі, якія жывуць у Беларусі і разумеюць сітуацыю, яны не жадаюць цікавіцца палітыкай, не жадаюць цікавіцца гэтай вайной, бо калі ты паглыбляешся ў гэтую тэму, ты разумееш, што гэтая вайна побач, што могуць быць наступствы, вельмі дрэнныя і вельмі сур'ёзныя наступствы. Просто для гэтага можна паглядзець навіны з Расіі, якія ўдары наносяцца па тэрыторыі Расіі. І ў такіх умовах, ну, ёсць такая абсалютна зразумелая рэакцыя: я не магу паўплываць на гэтую сітуацыю, лепш я ўвогуле буду рабіць выгляд, што яе няма. Альбо я паспрабую яе па магчымасці выціснуць, каб яна ў маім жыцці не прысутнічала. І гэта хоча, і з гэтым Зеленскі змагаецца. Ён хоча прынясці ў галовы непалітычных беларусаў, тых, хто асабліва палітыкай не цікавіцца, не сочыць за падзеямі, ён хоча прынесці гэтае адчуванне таго, што вайна побач. І праз гэтае адчуванне мяркуе, што ён можа паўплываць на настроі ў Беларусі. Як рэагавала беларуская дзяржаўная прапаганда на гэтыя заявы Зеленскага? У гэтым выпадку яны рэагавалі досыць разумна. Яны рэагавалі, але абмежавана. Бо яны зразумелі, што калі ты пачнеш гэтую тэму, ну, падкрэсліваць, разважаць на гэтую тэму, накідвацца на Зеленскага, то тым самым ты распаўсюджваеш гэтую тэму, і шмат хто з аўдыторыі гэтай дзяржаўнай прапаганды пачне задумвацца. Ну тут просто цяжка гэта тады, калі ты гэтую навіну пачуў пра тое, што вось вайна можа прайсці зноў з Беларусі, ну зрабіць выгляд, што ты гэта не пачуў, досыць цяжка. Але зараз Лукашенко, мне падаецца, на гэтую гульню Зеленскага урэшце павёўся і адрэагаваў. Таму і Зеленскі пайшоў на гэтае абвастрэнне і яшчэ больш зачапіў гэты тэзіс пра магчымую прэвентыўную вайну. Калі што, мы ўсё бачым і можам нанесці і прэвентыўны удар. Так што ў гэтым смысле, в гэтым сэнсе, мне падаецца, украінская кампанія, яна зараз выглядае паспяхова. Тэма вайны зайшла ў беларускую публічную прастору і ў тым ліку у прастору тых людзей, якія ці лаяльна ставяцца да Лукашэнкі,
ці увогуле не маюць нейкіх сур'ёзных палітычных поглядаў. Але калі сапраўды такія мэты Зеленскі сваімі заявамі і пераследуе, то яму добра у гэтым укладанні ў галовы беларусаў тэзіса пра вайну, небяспеку вайны укладае і Лукашенко сваімі заявамі, што мы готовы ваяваць, мы рыхтуемся да вайны. Тут жа прыбеглі прапагандысты, той же самы Тур, які пачаў расказваць, ну там правда вайна не з Украінай, а з Еўропай, там размовы про тое, что 3 імперыі, там якая там расійская, кітайская і беларуская у яго там, ці якая у яго там імперыя, і перад імі на калені захад не стане, давядзецца прымусам яго там как бы там да міру змушаць. То бок самі укладаюць гэтую тэорыю непазбежнасці вайны. А гэта якраз такі асаблівасці беларускай палітычнай сістэмы і функцыянавання прапаганды ў гэтых умовах, бо беларуская дзяржаўная прапаганда, яна арыентуецца не столькі на настрой насельніцтва, яна арыентуецца на патрэбы Александра Лукашенко, яна абслугоўвае Александра Лукашенко. У рэшце рэшт, для ўсёй беларускай прапаганды ёсць вось гэты першы нумар, для якога яны працуюць. І не столькі тут пытанне, не столькі каго яны там дасягнуць гэтай прапаганды, каб Лукашенко спадабалася. Тут же насамрэч у беларускай дзяржаўнай прапагандзе ўсё выглядае досыць традыцыйна. Адбываецца нейкая падзея, яны рэагуюць так, як традыцыйна рэагуюць са сваімі вядомымі наратывамі, глядзяць на тое, як Расія адрэагавала, ну і фактычна перапрацоўваюць расійскія наратывы. А потым у пэўны момант з'яўляецца Лукашенко, які не можа вытрываць. Ну, гэта вядомыя асаблівасці Лукашенко. Лукашенко з тых людзей, якім цяжка маўчаць. Калі у Лукашенко ёсць патрэба нешта сказаць і нешта выказацца, а ён чалавек, як вядома, з сур'ёзнымі амбіцыямі, ён лічыць, што ён па ўсім тэмам мае экспертнае меркаванне, ну інакш быць у яго выпадку не можа. Гэта ж асаблівасць савецкіх прапагандыстаў і агітатараў. Яны ў стане выказацца па любой тэме у незалежнасці ад таго, ці ведаюць яны нешта ў гэтым накірунку альбо не. І у Лукашэнкі ёсць гэтыя патрэбы. Ён выказваецца, і як бы ён не выказаўся, гэта апошняе слово. Ну а далей ужо абавязак дзяржаўных прапагандыстаў гэта творча апрацоўваць. Мы ж не можам себе ўявіць, ну не ведаю, каго з гэтых прапагандыстаў там взять, Гігіна, там Шпакоўскага, Азаронка. Ну Азаронак это увогуле такі асабісты, это асаблівая гісторыя. Ну просто ўявіць сябе, што нехта з гэтых людзей скажа, вось я з Александром Рыгоровичем у гэтым пытанні не пагаджаюся. Ну і калі нешта такое прагучыць, ну напэўна там можна будзе сказаць, ну нешта такое фантастычнае ў Мінску адбылося зусім, калі там раптам нехта з Лукашэнкам не пагадзіўся. Яны там могуць не пагаджацца самі з сабой, яны могуць там не пагаджацца з пэўнымі, напэўна, членамі ўрада альбо там з рознымі дэпутатамі, гэта так, але не пагадзіцца з Лукашэнкам гэта немагчыма. Ну вось Лукашэнку падабаецца разважаць пра вайну, Лукашэнку падабаецца адчуваць сябе вось гаспадаром ядернай зброі і з захапленнем глядзець там на розныя іскандеры і гэтак далей. Ну падабаецца, сёння яны гэта абслугоўваюць. А тое, што для аўдыторыі вайна тым самым становіцца таксама бліжэй, што людзі, якія у беларускім палітычным кантэксце знаходзяцца і спажываюць гэтую прапаганду, што гэта не проста там нейкія суб'екты, якія нічога не разумеюць, нейкія аб'екты, якія нічога не разумеюць, а гэта людзі са сваім бэкграундам, са сваімі поглядамі, са сваімі думкамі, і што нават калі яны спачуваюць гэтай уладзе, калі яны настроены пра лукашэнкаўскі, нават яны задаюць себе раз по раз пытанні. І калі з аднаго боку Зеленскі падкрэслівае, што вайна побач і вайна можа прыйсці з Беларусі, а з другога боку Лукашенко кажа пра тое, што мы рыхтуемся да вайны, ну хочаш, не хочаш, нават гэтыя людзі, яны задаюць себе пытанне, а можа сапраўды гэтая вайна побач? І што значыць гэтая вайна, мы рыхтуемся да вайны? І асабліва, што значыць слова Лукашэнкі? Дарэчы, я тут з ім на 100% згодны, калі ён кажа, што мы не вырашаем, будзе вайна ці не. Лукашенко не вырашае.
калі б гэта не ягоная кампетэнцыя. У гэтым разам ён сказаў так, як яно ёсць насамрэч. Вырашыць Владимир Путин пайсці праз Беларусь на Кіеў, будзе гэта зроблена, і прадставіць Лукашенко беларускую тэрыторыю. А калі будзе нават з Москвы дадзены адпаведныя патрабаванні у адпаведных формах, каб пайшло беларускае войска, у гэтым выпадку і гэты сцэнарый цалкам магчымы. Іншая справа, наколькі гэта Расіі патрэбна, думаю, што на дадзены момант не патрэбна. Не патрэбна не выкарыстоўваць беларускую тэрыторыю, не патрэбна выкарыстоўваць беларускае войска. І далей, вось калі вярнуцца да гэтай, ну, як это назвалі у нас тут у загалоўку СММшчыкі, перепалкай паміж Зеленскім і Лукашенком, хаця тут перепалкі як таковой гэтым разам не было, што дзіўна. Звычайна ж з Кіева нешта скажуць, Лукашенко ледзь там не адразу выязджае куды-небудзь на ферму, становіцца сярод даярак і пачынае геапалітычную палітінфармацыю праводзіць і даваць адказ вот этим вот супастатам. Гэтым разам колькі тут заяваў было і ад Зеленскага, і ад Сырскага, і ад узгаданага Мадзяра, нічога не казаў. Маўчаў, сядзеў як у трапачку. І раптам на чарговую заяву Зеленскага пра магчымасць прэвентыўных удараў, калі раптам будзе пагроза, перайдзе нейкую чырвоную мяжу, ён кажа: а ўвогуле я з Володей гатоў стрэціцца где угодно, там у любым месцы, ці Беларусі, ці нават Украіны. Вы уяўляеце сабе гэтую сітуацыю, калі Лукашенко, як некалі да Парашенко, прыязджае, але ж тады не было вайны, тады смеласці хапіла, што вот ён зараз бярэ і едзе туды, куды вот дзе яму Зеленскі скажа: давай, Саша, сустрэнемся там. Ну, чаму Лукашэнкі доўгі час вот гэтай рэакцыі не было? Не было, потому што ён разумее, што яны яго правакуюць. Ён разумее, ён жа ўсё ж таки не першы дзень у палітыцы, і гэта ён разумее. Ідуць адмыслова, ідуць такія заявы, каб справакаваць яго на адпаведную заяву. Урэшце рэшт, яны яго справакавалі. Тут пытанне просто звычайна з Лукашенком тут далёка хадзіць не трэба, две заявы і хапае. Ну, гэтым разам спатрэбілася украінцам шмат чаго, але ўсё ж таки яны дасягнули. Ён же выказаўся на гэты конт. Мяне трошки здзіўляе по-ранейшаму, што яны гэтую яго заяву про тое, што ён гатовы сустрэцца у Беларусі альбо ва Украіне, пакуль не выкарысталі. Ну, калі б я там займаўся камунікацыяй з украінскага боку, я б адразу прапанаваў Лукашенку тое, што Расія прапаноўвае Зеленскаму. Калі Пяскоў кажа, альбо Ушакоў кажа: ну, Зеленскаму трэба, ну, хай прыязджае. Мы готовы яго прыняць у Москве. Хай прыедзе, мы паразмаўляем, даже можа нават нейкія гарантыі бяспекі дадзім. Ну, можна было б тое ж самае сказаць Лукашенку: хочаш пагаварыць, калі ласка, у Кіеў, ты ведаеш, як да Кіева дабрацца, ну, гарантыі бяспекі, ну, якія ёсць, такія атрымаеш, а там паглядзім. Выглядала гэта, і гэта быў бы такі цікавы адказ. Я думаю, што беларускі бок просто на гэта не адрэагаваў бы ў гэтым выпадку. Чаму яны так пакуль не зрабілі? Я мяркую, што тут галоўны чыннік — гэта пагарда. Стаўленне Зеленскага да Пуціна — гэта нянавісць. А нянавісць — гэта адно пачуццё, гэта ўсё ж таки гэта вельмі моцнае пачуццё, але ў нянавісці, як звычайна, ёсць і пэўная павага. Я хочу, каб мяне просто і слухачы і гледачы дакладна зразумелі. Павага не ў сэнсе, што ты сапраўды з добрым, некае добрае стаўленне да чалавека. Не, гэта пэўная павага для моцнага ворага. Гэта вораг, але гэта ў пэўным сэнсе моцны вораг, які нанёс Украіне велізарную шкоду, і так ці інакш ты павінен гэты фактор улічваць. Стаўленне да Лукашэнкі — гэта менавіта пагарда.
Гэта той чалавек, на якога з пункта гледжання Зяленскага не варта і звяртаць увагу. Гэта нейкі маленькі чалавек у атачэнні Пуціна. Гэта фігура, там, не ведаю, кшталту Медведева, Шайгу і іншых. І гэта не ўзровень прэзідэнта Украіны, каб увогуле сустракацца з такім чалавекам альбо сур'ёзна разважаць пра магчымасць сустрэчы з Лукашенком. Я думаю, что вось гэта менавіта тое пачуццё і жаданне помсты. Яно у Зяленскага ў дачыненні да Пуціна, канешне, прысутнічае, але і ў дачыненні да Лукашэнкі, бо Лукашенко разглядаецца як чалавек, які нахабна паступіў у дачыненні да Украіны, які здрадзіў Украіне, які не выканаў свае абяцанні, і ў заявах Зяленскага гэтае стаўленне да Лукашэнкі яно відавочна. Что тычыцца таго, што Лукашенко насамрэч думае пра Зяленскага, я думаю, што тут шмат цікавага магла б распавесці Наталя Эйсман. Я думаю, што яна вось гэтыя тырады пра Зяленскага з боку Лукашэнкі выслухоўвае, напэўна, кожны дзень. І я думаю, што там цэнзурных словаў амаль няма. Я думаю, што там няма ніводнага цэнзурнага слова, і у мяне ёсць пэўныя гіпотэзы, што там можа гучаць, но у эфіры я, канешне, гэта агучваць не буду. У цэлым, што Лукашенко хоча чытаць і бачыць пра Зяленскага, для гэтага дастаткова паглядзець на прапагандыстаў кшталту Азаронка. Напэўна, вось менавіта у Азаронак таксама мусіць стрымлівацца. Ён жа не можа там толькі мат страчыць. Гэта ж нават у выпадку Азаронка пакуль, прынамсі, немагчыма. Вось. Ну тут хапае пакуль магчымасцяў стрымацца. Но я думаю, што калі для Зяленскі будзе працягваць у гэтым накірунку і абразы будуць працягвацца, мы яшчэ і ад Лукашэнкі пачуем шмат цікавага. А калі гэты план з каліем праз Украіну не атрымаецца, альбо праз Украіну не атрымаецца, дык нянавісці будзе яшчэ больш. От шкада, што стрымаўся спадар Александр, не выказаў сваю гіпотэзу таго, што ж там гучыць ад Лукашэнкі. Але можа быть, он гэта агучыць у сваім стрыме. Я раю усім подписываться на YouTube канал спадара Александра «Откажем за свет». Спасылочка ёсць у нас у описании до гэтага стрыма. Так что заходзьце, подписывайтесь, ставьте подабайки, не забывайте зрабіць тое ж самае у дачыненні до YouTube канала Еврорады. Спадар Александр, вось вы сказали про тое, что вось вы на месцы украінцаў зараз бы адразу хуценька у адказ на гэту заяву Лукашэнкі про гатоўнасць нібыта сустрэцца дзе заўгодна, сказали б, ну давай прыязджай, адрес ведаеш на банкаўскай, вот там бы можа нават бы і Фемін бы вярнуліся, каб ізноўку прыгадаць старыя часы і правесці акцыю, і не толькі яны, вот, але слухайте, а вот было б цікавая, калі б сумясцілі запрашаючы бок, то бок Украіна, прыезд Лукашэнкі с ужо даўно запланаваным візітам Ціхановскай, а яшчэ лепш звесці іх у адным зале на сустрэчы з Зеленскім. І гэта, ну, я думаю, што все ж таки до такой сустрэчы не дойдзе, але шанец на тое, што сустрэча паміж Ціхановскай і Зяленскім адбудзецца, ён зараз досыць высокі. Гэта укладваецца ў гэты накірунак сённяшняй украінскай рыторыкі, гэта пасуе. І зноў жа, калі нават будуць там нейкія эканамічныя пагадненні у калійным накірунку, гэта, я падкрэслю, гэта не значыць, што украинская риторика там радикально зменится. Так что можно нават наоборот. Реализация такого проекту паскорить сустрэчу паміж Зеленским и Тихановской. У чым я упэўнены, что на 100%, что Зеленский хутчэй сустрэнецца ізноў з Тихановской, чым ён сустрэнецца з Лукашенком. Что будет там сустрэча сапраўды паміж Зеленским и Лукашенком, ну, гэта в области фантастики, мне падаецца, на дадзены момант. Эх, апярэдзілі вы мяне, я акурат таки хацеў зараз спытацца і спытацца, якую, на што зробіце стаўку, з кім хутчэй сустрэнецца Зеленскі, ўсё ж таки з Ціхановскай, вот візіт, сустрэчу з якой ужо колькі там больш за паўгады не могуць узгадніць, ці з Лукашэнкам, які вот сам тут працягнуў руку праз межы.
Да, я думаю, что хутчэй будзе хутчэй сустрэча, конечно, з Ціхановскай. А што тычыцца гэтых заяваў Лукашэнкі, но яны ж туповыя. Гэта такія тыповыя словы і абсалютна пустыя, папулізм, які з'яўляецца фірменным стылем Лукашэнкі. Бо ізноў жа, сур'ёзна разважаць пра нейкія магчымасці візіту Зяленскага ў Беларусь, гэта ўвогуле несур'ёзна. А калі казаць пра візіт Лукашэнкі, сустрэчу Лукашэнкі на тэрыторыі Украіны, улічваючы тыя заявы, якія рабіліся украінскім бокам, што калі што могуць да Лукашэнкі дабрацца і ў Мінску, это з аднаго боку, а з другого боку ўсё тое, што зараз у свеце адбываецца, і Мадура, і Хаміней, зараз будучыня Рауля Кастра под вялікім пытаннем на Кубе. У такіх умовах добраахвотна паехаць ва Украіну, гэта вельмі быў бы смелы ўчынак, і зразумела, не той учынак, на які пойдзе Лукашенко. Так, безумоўна, хаця, конечно, было б вельмі цікава. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, хоць не абмеркавалі з вами шмат цікавых тэмаў, але думаю, што іншым разам, таму што працягваюцца падзеі, якія прыцягваюць нашу увагу, якую мы будзем са спадаром Александром абмяркоўваць наступны раз. Яшчэ раз подписывайтеся на YouTube канал Александра Фридмана. Адкажем за свет, не забываюся пра YouTube канал Еўрарада. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.